14 студзеня у падмаскоўным Звеніградзе трагічна памёр 31гадовы футбаліст Лайонел Адамс. Былы абаронца Іслачы. Ён выпаў з акна кватэры знаёмага, дзе знаходзіўся ў гасцях, і памёр яшчэ да прыезду медыкаў. СМІ звязваюць трагедыю з падзеямі канца снежня. Тады Адамс трапіў у 2 бойкі за адзін вечар. Спачатку ён пабіўся з невядомымі на вуліцы, а потым у бары на яго напала група мужчын на глебе расізму. Футбаліста жорстка збілі і паранілі з траўматычнай зброі. Ён адмовіўся пісаць заяву і пакінуў бальніцу. Маці лічыць, што сына забілі. Сябры ж кажуць пра магчымае самагубства праз непадзеленае каханне. Напярэдадні смерці Адамс напісаў у Інстаграм: «Былі дні. Абставіны гібелі правярае паліцыя». Словы спачування выказаў былы трэнер Іслачы Віталь Жукоўскі. У сезоне 2019 Адамс быў ключавым абаронцам каманды і дапамог ёй заняць рэкорднае 5-е месца і выйсці ў паўфінал Кубка Беларусі.